Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарады і Е-прамова, а працягнем абмяркоўваць з кіраўніком Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсеніем Сівіцкім. Добрый дзень, Арсений. Вітаю, Зміцер. Арсений, самае, відаць, такое вострае, апроч санкцый, пытанне гэта пагроза ўвядзення ваеннага становішча ў Беларусі, пра якое заявіў Лукашенко, што, маўляў, вось наш адказ на вашыя санкцыі будзе ўвядзення становішча такога спачатку Гродзенскай вобласці, а потым і па ўсёй Беларусі. Што гэта было? Такая вось, пагроза абы сказаць, ці гэта можа стаць рэальнасцю? Мне падаецца, што пакуль трэба разглядаць вось гэтую прапанову як рытарычную пагрозу. Беларуская дзяржава не мае досведу існавання ў умовах ваеннага становішча, і калі звяртацца менавіта да заявы Александра Лукашенка, то перш за ўсё ён падкрэсліваў неабходнасць увядзення эканамічнага ваеннага становішча. Мне падаецца, што перш за ўсё... А што гэта азначае, эканамічнае ваеннае становішча? Гэта як у фільме «Тэрмінатар», калі прыходзяць да бізнесоўцаў і кажуць, мне патрэбна твоя куртка і матацыкл, да? Штосьці падобнае на гэта. Сапраўды, згодна з заканадаўчай базай, калі ўводзіцца ваеннае становішча, гэта перабудовае эканоміку на ваенны лад. Але ніхто не разумее, што гэта такое, таму што ніколі Беларусі ў такіх умовах не існавала, і нават вучэнні па пераходу на ваенны лад эканомікі ніколі не праводзіліся. Вось... А навошта ввогуле нейкія вучэнні, што? Здаецца, ўсё проста. Ваеннае становішча, так, ты там нейкі бізнес маеш, значит, грошы маеш, ваеннае становішча, давай ўсё ў бюджэт. Справа ў тым, што гэта не так проста, як падаецца, таму што згодна з заканадаўчай базай усе страты і выдаткі, якія панясуць грамадзяне Беларусі, а таксама юрыдычныя асобы, павінны кампенсавацца дзяржавай. І зразумела, што ў сённяшніх умовах, калі гаворка ідзе пра увядзенне сектаральных санкцый і немагчымасць Беларусі знайсці новыя крыніцы фінансавання і негатыўнага гандлёвага сальда, і дэфіцыта бюджэту, і дзеля таго, каб рэфінансаваць запазычанасць, казаць пра тое, што дзяржава пойдзе на такія крокі, мне падаецца складана. Арсений, просто няма рэсурсаў, то бок для таго, чтобы увесці ваенны стан, ваеннае становішча, трэба мець даволі сур'ёзныя рэсурсы, і мне падаецца, што Александр Лукашенко спазніўся з гэтым крокам. Яго можна было ўводзіць яшчэ перад прэзідэнцкімі выбарамі напярэдадні, трохі па-іншаму, напярэдадні прэзідэнцкай кампаніі, але з пачаткам пандэміі каранавіруса. Таму што сапраўды шмат краін, у тым ліку ў Еўропе, яны пачалі ўводзіць ці ваеннае становішча, ці іншыя рэжымы, і нават пераносілі выбарчыя кампаніі. І гэта сапраўды тады былі спрыяльныя умовы, як унутрыпалітычныя, так і вонкавыя, таму што значная частка грамадства была гатова падтрымаць вось гэтыя абмежаванні каранавірусныя. Больш за тое, для Беларусі былі адкрыты фінансавыя лініі
каб правесці неабходныя эканамічныя трансфармацыі і прыстасавацца да новых пандэмічных рэаліяў. Ну і самае галоўнае, што можна было перанесці прэзідэнцкія выбары там на некалькі гадоў наперад пасля пандэміі. Арсеній, на такія крокі можна было тады ісці, калі б ты мог бачыць, прааналізаваць, што такое будзе па выніку выбараў. Ужо ж тады многія аналітыкі казалі, што пандэмічны крызіс ці эпідэміялагічны крызіс падштурхне даволі сур'ёзныя пратэсныя хвалі напярэдадні прэзідэнцкай кампаніі, але як бы Александр Лукашенко патрапіў у пастку іншых аналітыкаў, якія 86% намалявалі. І якія транслявалі гэтыя канспіралагічныя наратывы аб тым, што каранавірус гэта фейк, гэта інфармацыйная вайна, і ўсё робіцца дзеля таго, каб перадзяліць свет на карысць там глобальным нейкім геапалітычным актарам, ну і як бы спрабуюць у тым ліку і Беларусь падзяліць. Зараз гэта не спрацуе, таму што умовы як унутрапалітычныя, так і вонкавыя цалкам не падыходзяць да таго, каб уводзіць такі рэжым, і перш за ўсё гэта прывядзе да ўзмацнення пратэсных настрояў унутры Беларусі. Беларускае грамадства зараз не гатова сесці пад нават каранцін, бо вельмі сур'ёзна мабілізавана з-за палітычнага крызісу, а па-другое, міжнароднае супольніцтва будзе разглядаць такі крок, як эскалацыя з боку афіцыйнага Менску, і гэта справакуе проста новыя хвалі санкцыйнага ціску, якія будуць значна мацней, чым вось тое, што было прынята на гэтым тыдні. І вядома, што Еўразвяз, Злучаныя Штаты, Канада і Великабрытанія працуюць над падрыхтоўкай новых пакетаў санкцыйных абмежаванняў, таму калі кіраўніцтва пойдзе на гэты крок, то гэта хутчэй за ўсё прывядзе да кардынальнага пагаршэння становішча як Беларусі на міжнароднай арэне, так і пазіцый самой улады. Таму я пакуль бы разглядаў гэта як такую рытарычную пагрозу, бо паралельна вось з гэтай рыторыкай мы бачым, што Менск спрабуе даслаць пэўныя дээскалацыйныя сігналы, там вызвалення прадстаўнікоў польскай меншасці, напрыклад, перавод пад хатні арышт спадара Пратасевіча і спадарні Сапегі. Вось гэта нібыта рыхтуючыся амністыя з нагоды Дня незалежнасці Беларусі. Але пакуль мы бачым, што гэтыя сігналы не зусім адпаведным чынам успрымаюцца ў заходніх сталіцах, і гэта перш за ўсё звязана з тым, што вось гэтая эскалацыйная рыторыка цалкам прыглушае эфекты гэтых дээскалацыйных крокаў. Тым не менш, Арсеній, глядзіце, мы шмат пра што гаварылі, што гэта немагчыма, улады на гэта не пойдуць, а потым і адно, і другое, і самалёт той же самы. Калі мы пачулі словы пра тое, што цяпер самі змагайцеся там з этой нелегальнай міграцыяй, таксама ніхто не мог падумаць, што раптам, адкуль не вазьміся, з'явіцца столькі нейкіх іранцаў, іракцаў, якія папруць у Літву і Польшу. Так і тут. Так, сапраўды, я бы казаў так, што публічнае пазіцыянаванне афіцыйнага Менска звязана з тым, што ён спрабуе весці перамовы з пазіцыі сілы.
І таму ну, нібыта ўсё выглядае так, што гэта не еўразвяз эфектыўна цісне на беларускі бок, а наадварот. Афіцыйны Менск, ствараючы розныя кропкі напружанасці, у тым ліку вось гэты міграцыйны крызіс, спрабуе такім чынам праз ціск змяніць пазіцыю заходніх краінаў. Але гэта вызывае толькі адваротную рэакцыю, звязана з тым, што у беларускіх уладаў проста няма вось тых рэсурсаў, каб весці вось гэтую палітыку эскалацыі дзеля дээскалацыі. Расія магла сябе дазволіць іграць у вось эскалацыйнае дамінаванне, як гэта называюць стратэгіі. Але і яны прыйшлі да высновы, што гэта тупіковы шлях і трэба шукаць ну, нейкія падставы для нармалізацыі стасункаў са Злучанымі Штатамі і з еўразвязам. І таму вось і саміт у Жэневе, і заявы Меркель і Макрона аб неабходнасці правесці аналагічны саміт Расія-Еўразвяз. І ну, таму відавочна, што той шлях, які выбрала беларуская ўлада, ён тупіковы. І досвед Расіі ён гэта паказвае. Але недахоп рэсурсаў ставіць нас у вельмі ўразлівае становішча, таму што на кожны эскалацыйны крок з боку афіцыйнага Менску Захад будзе рэагаваць сваёй эскалацыяй, то бок узмацняць геапалітычны ціск, уводзіць і пашыраць новыя санкцыйныя абмежаванні. Таму гэта ну, не зусім дальнавідны падыход. Было сказано про тое, што увядзенне ваеннага становішча будзе негатыўна вельмі прынята міжнароднай супольнасцю і там пазіцыі на міжнароднай арэне Беларусі, увогуле там звядзе невядома да чаго. Але, па-першае, такое ўражанне, што Мінск ужо даўно махнуў рукой на тое, як там што міжнародная супольнасць заходняя успрыме. Робіцца наадварот усё, каб вот стварыць нейкія эскалацыйныя, напалохаць Захад нібыта нейкімі пагрозамі. Таму от прабачылі, я не веру, што Мінск будзе асабліва азірацца, як яго тыя ці іншыя дзеянні будуць успрынятыя на Захадзе. Але уявім сабе, уведзена становішча, як на яго адрэагуюць у той же самай Расіі. Ну, трэба пачаць з таго, што усе нашыя суседзі, уключаючы Расію, будуць васпрымаць увядзенне ваеннага становішча як крыніцу ваенных угроз для уласнай нацыянальнай бяспекі. І нават з боку Беларусі, нават з боку Беларусі. Нягледзячы на тое, што нягледзячы на тое, што мы саюзнікі, калі пачытаць дактрынальныя дакументы, увядзенне ваенных становішчаў у краінах, якія з'яўляюцца суседзямі для Расіі, успрымаецца як крыніца ваенных пагроз. І гэта і што там прапісана, як Расія ў такіх выпадках павінна дзейнічаць? Ну, звычайна Расія мабілізуе свае войскі, праводзіць раптоўныя праверкі баяздольнасці у такіх крызісных напрамках. І, ну, напрыклад, тая ж самая гісторыя з Украінай, чаму украінцы па сённяшні дзень, не гледзячы на военный конфликт з Расіяй, не ўводзяць военное становішча. А яны працуюць у рамках так званай антытэрарыстычнай аперацыі. Гэта якраз звязана з тым, што Расія можа ўспрымаць гэты крок як эскалацыю і адказаць на гэта ўжо ну, паўнавартасным военным уварваннем.
Такім чынам, ну так утрыруючы можа быць, але улады Беларусі аб'яўляюць ваеннае становішча, а Расіі кажуць: о, так вы тут эскалацыю ўтвараеце, наце вам тут дывізію зялёных чалавечкаў, каб вырашыць сітуацыю. Ну так, сапраўды, тым больш, што трэба улічваць у тым ліку вось гэты новы стратэгічны кантэкст умоўнай перазагрузкі 2.0, ну, там, холоднай перезагрузкі паміж Масквой і Вашынгтонам, дзе Масква і Вашынгтон дамовіліся супрацоўнічаць і у тым ліку ў сферы вырашэння рэгіянальных канфліктаў і крызісаў. І таму, ну, калі беларускі бок ідзе на такую эскалацыю і канчаткова за сабой закрепляе вось гэты статус крыніц пагроз і выклікаў для міжнароднай бяспекі, то ну, сітуацыя будзе ўжо вырашацца на ўзроўні вялікіх дзяржаў. І няма ніякіх у мяне няма ніякага сумневу, што Захад можа звярнуцца да Расіі і з прапановай вырашыць беларускае пытанне, ну, менавіта вось такім сілавым шляхам. Але гэта ж не азначае, што зараз мы тут увядзём там пскоўскіх дэсантнікаў, навядзём парадак, там прыструнім гэтых апазіцыянераў. Гэта азначае што ў такім выпадку? Не, гэта азначае тое, што Расія атрымоўвае карт-бланш на рэалізацыю свайго сцэнара вырашэння беларускага крызісу, які быў сфармуляваны яшчэ адразу пасля пачатку пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў. І гэты сцэнар уключае наступныя крокі. Першае — гэта прымушэнне да перамоваў паміж уладамі і апазіцыяй, што таксама прадугледжвае вызваленне там некаторых палітзняволеных, перш за ўсё Віктара Бабарыку і сябраў яго каманды. Гэта арганізацыя правядзення канстытуцыйнай рэформы і новыя прэзідэнцкія парламенцкія выбары без удзелу Александра Лукашенка. І гэты той сцэнар, на якім Расія настойвала і ну, можа, публічна перастала пра гэта казаць у канцы ўжо прошлага, пачатку гэтага года, бо Александр Лукашенко смог стабілізаваць палітычную сітуацыю ў краіне і стаў менш уразлівым перад умешальніцтвам і ціскам з боку Масквы. Але пасля сустрэчы паміж Байденам і Пуцінам мы бачым, што гэты сцэнар вяртаецца ўжо ў публічную рыторыку Крамля. Таму гэта таксама сведчыць аб тым, што ну, пэўны карт-бланш, зялёнае святло было атрымана Крамлём з боку Вашынгтона. Таму увядзенне ваеннага стану ну, проста максімальна пагоршыць пазіцыі афіцыйнага Менску і зробіць ну, проста настолькі таксічным партнёрам для ну, нават такіх краін, як Расія, я ўжо не кажу пра Кітай, для якога ўся гэтая сітуацыя гэта проста катастрофа для рэалізацыі ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях». І ну і ўжо ўсе чырвоныя лініі будуць пройдзены. Таму ну, спадзявацца на тое, што з дапамогай гэтай эскалацыі атрымаецца дасягнуць ну, нейкіх саступак з боку заходніх краін і Расіі, но мне падаецца, гэта памылковыя разлікі. Увогуле шла размова пра тое, што там кітайскія бізнесмены вельмі незадаволеныя, што з-за сітуацыі ў Беларусі іх зрываюцца доўгатэрміновыя кантракты з еўрапейскімі партнёрамі і, маўляў, яны ўжо нават свайму першаму сакратару
так сказать, кіраўніку кампартіі Китая пашкардзіліся на эту тэму і будзе нібыта абмяркоўвацца сітуацыя ў Беларусі паміж Сі Цзіньпінам і Пуціным. Наколькі это верагодна? Для чаго это можа прывесці? Мне падаецца, што пакуль што казаць пра такую супрацу Пекіна і Масквы па беларускаму пытанню яшчэ казаць рана, але сапраўды фарміруюцца падставы для такой супрацы ў будучыні, калі Менск не пачне адыгрываць назад і не пойдзе на дээскалацыйныя крокі. І гэта звязана з тым, што сённяшні палітычны крызіс, асабліва звязаны з крокамі беларускіх уладаў, руйнуе стратэгічныя разлікі Китая на Беларусь як спосаб увайсці на еўрапейскі рынок. Калі у Беларусь прылетаў кіраўнік КНР Сі Цзіньпін у 2015 годзе, беларускі бок Александр Лукашенко даў гарантыі, што зробіць усё магчымае дзеля таго, каб Кітай атрымаў не проста геаграфічны, але і інстытуцыйны доступ на заходнія рынкі. Для гэтага Беларусь павінна была уступіць у сусветную гандлёвую арганізацыю і падпісаць гандлёва-інвестыцыйную дамову з еўразвязам. Не кажучы ўжо пра рэфармаванне бізнес-клімата ў Беларусі, каб ён стаў больш спрыяльны не толькі для кітайскіх, але і для іншых замежных інвестараў. Зразумела, што нічога з гэтага не было выканана за апошнія 6 гадоў. У сённяшніх умовах выканаць гэтыя умовы практычна немагчыма. Таму, негледзячы на такую рытарычную падтрымку з боку Пекіна, Кітай з вялікай асцярогай назірае за сітуацыяй і падлічвае ўсе страты, выдаткі і рызыкі. І мы маем досвед супрацы з Кітаем, калі Беларусь знаходзілася пад ізаляцыяй паміж 2011 і 2015 годамі. І ўся інвестыцыйная актыўнасць Китая была амаль цалкам замарожана, акрамя рэалізацыі пэўных праектаў у ваенна-тэхналагічнай сферы. Але зараз Кітай ўжо стаў донарам ваенных тэхналогій для Беларусі і зацікавіць супрацай у сферы ВПК Кітай будзе даволі складана, і з улікам гэтых сектаральных санкцый, якія вельмі хутка пераўтворацца ў глобальныя, таму што і Злучаныя Штаты, і Канада, і Великабрытанія плануюць падтрымаць гэтыя санкцыі. Беларусь пераўтвараецца ў таксічнага партнера для Китая. Кітай вельмі сур'ёзна ставіцца да заходніх санкцый, асабліва да амерыканскіх, бо звычайна амерыканскія санкцыі прадугледжваюць, асабліва сектаральныя, прадугледжваюць так званы другасны рэжым прымянення. То бок, калі Кітай будзе з пункту гледжання заходніх краін пераходзіць пэўныя чырвоныя лініі, і актыўнасць Пекіна будзе ўспрымацца як падтрымка рэжыма Александра Лукашенка, то гэта, безумоўна, можа прывесці да таго, што санкцыі будуць распаўсюджаны на Кітай. Як мы бачым гэта зараз на прыкладзе са спадаром Гуцэрыем? Ты сказаў пра тое, што ўсе чакаюць
крокаў да дээскалацыі. З'явілася інфармацыя, ну вот учорашняя інфармацыя пра перавод Пратасевіча і Сапегі пад хатні арышт. Ну тут можна это ўспрымаць по-рознаму, як можна ўспрымаць як падзяку за тое, што ён змяніў сваю так пазіцыю і супрацоўнічае са следствам, але вось з'явілася інфармацыя, што нібыта сёння з гомельскай калоніі могуць быць вызваленыя як мінімум 3 палітвязняў: Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева, а таксама грамадзянінка Швейцарыі Наталья Херше. Ці можна гэта ўспрымаць як крокі па дээскалацыі? Ці дээскалацыя? Это вот я выбачаюся, вот сваё стаўленне, это вот як я, напрыклад, цябе пабіў, у нас з табой дээскалацыя, я кажу, так, давай, эскалацыя, кажу, давай праводзіць дээскалацыю, я наляпіў табе на разбіты лоб пластыр і сказаў, ну, цяпер все нормально у нас, да? Вот. Ну, безумоўна, вось гэтыя крокі трэба разглядаць, ну, не проста як дээскалацыю, але як вымушаныя саступкі, каб пазбегнуць, ну, больш сур'ёзных сцэнароў, бо, як я ўжо казаў, заходнія краіны рыхтуюць новыя пакеты сектаральных санкцый, які плануецца абмяркоўваць уже там вельмі хутка і прыняць да канца ну, лета, хутчэй за ўсё, там яшчэ 2 пакета. І ну, яны будуць распаўсюджаны крок за крокам на усе астатнія сектары беларускай эканомікі. І ну, зразумела, што гэта будзе ну, проста татальны калапс не проста эканамічнай сістэмы, а ўсёй дзяржавы, бо зразумела наступствы. Гэта справакуе ну, маштабны палітычны крызіс, буйныя пратэсныя настроі па ўсёй Беларусі, уключэнне ў актыўны пратэст ну, нейтральных ці нават праўладных груп насельніцтва, перш за ўсё супрацоўнікаў бюджэтнага сектару, дзяржаўных прадпрыемстваў. І мы бачылі, як яны вельмі хутка мабілізуюцца па сітуацыі, якая стварылася пасля прэзідэнцкіх выбараў. Таму, ну, калі сыходзіць з таго, што ўсё ж такі ну, штосьці рацыянальнае яшчэ засталася у мысленні беларускіх уладаў, то ну, зараз лагічна пайсці на пэўныя саступкі, каб дээскалаваць сітуацыю і пазбегнуць увядзення вось гэтых драконаўскіх санкцыйных абмежаванняў, бо зразумела, што ніхто нас падтрымліваць не будзе. Беларускія ўлады вычарпалі рэсурс падтрымкі Расіі, атрымаўшы гэты апошні 3-й транш у 500 мільёнаў даляраў, і больш падтрымкі не будзе. Наадварот, мы бачым, Крэмль сінхранізуе свой ціск з эканамічнымі санкцыямі, нібыта за рызыкаў увядзення другасных санкцый супраць расійскіх кампаній і карпарацый. Ну, таму проста няма аб'ектыўна рэсурсаў на тое, каб захоўваць вось гэты рэжым эскалацыі. І ну, мне падаецца, што вельмі хутка ўсё ж такі трэба чакаць, што Менск ўсё ж такі пачне ну, нейкія перамовы з заходнімі краінамі, і можа і даже з прадстаўнікамі апазіцыі пад міжнароднай гарантыі, бо ну, проста іншага шляху няма. Мы бачым, што і ў тым ліку па рэзалюцыі Еўрапарламента, што Еўразвяз і іншыя заходнія харуснікі гатовы ісці вельмі далёка, уключаючы адключэнне ад SWIFT.
і ну адключэнне ад SWIFT гэта будзе як бы просто азначаць канец існавання беларускай эканомікі. Ну добра, пачнуць вызваляць палітвязняў. Нешта вот пачнуць перамовы з захадам. Можа быць, нават пачнуць перамовы з апазіцыяй па сваім выбары. А гэта можа стаць там Воскресенскі. Вот табе чым не апазіцыя, там хто там, Гайдукевіч, там які-небудзь, яшчэ што-небудзь, і паспрабаваць прадаць гэта як перамовы з апазіцыяй. Але ці грамадства пагодзіцца на гэта? Не, падаецца, што ні грамадства, ні міжнародная супольнасць не пагодзіцца на гэтыя тактычныя крокі. Ну, яны бы спрацавалі яшчэ, можа быць, паўгады таму. Вось гэта вельмі важны момант. Александр Лукашенко спазняецца з рэакцыяй на тыя выклікі, якія генеруюць там для ягонай улады заходняй краіны і Расія дзесьці на паўгады год. І калі вось ён зараз ідзе на саступкі, яны ўжо не ўспрымаюцца міжнароднай супольнасцю, ну і беларускім грамадствам як крокі па дээскалацыі ці як саступкі, якія сапраўды варта канвертаваць там, ну, у нейкае змягчэнне пазіцыі адносна беларускіх уладаў, як з боку заходніх краін, так і з боку беларускага грамадства, ну, грамадзянскай супольнасці, перш за ўсё. Таму мне падаецца, што пакуль Александр Лукашенко не выканае вось гэтыя асноўныя умовы, якія гучаць як з боку заходніх краін, так і Расіі, то гэты ціск будзе узмацняцца як з боку Масквы, так і з заходніх сталіц. І вось у гэтым і палягае галоўная пагроза, бо улады, гледзячы на тое, што саступкі не працуюць і не прыводзяць да перагляду пазіцый у Брусэлі, Вашынгтоне і ў Маскве, яны могуць прыйсці да высновы, што ну, вось тактыка саступак таксама не працуе, ну, а таму што нельга, ну, трэба захаваць таксама і палітычны твар. Адзінае выйсце гэта вось працягваць гэтую эскалацыю, ну, хаця б на ўзроўні там рыторыкі, таму што на ўзроўні дзеянняў рэсурсаў не будзе. Але вяртаючыся зараз як працяг да пачатку нашай размовы, калі стане відавочна, што і захад асабліва ўжо не купіцца, ўжо купляўся колькі разоў, паразумнеў, і грамадзянская супольнасць не пойдзе вот так вот, не перагарне старонку, то лагічна тады, каб захаваць уладу, увесці вайсковае становішча. Ну, гэта будзе апошні крок перад тым, каб гэтую ўладу страціць. Таму што аб'ектыўныя, перш за ўсё, эканамічныя, сацыяльна-эканамічныя падставы не дазволіць Беларусі і беларускім уладам утрымліваць сітуацыю з дапамогай ваеннага стану вельмі доўга. Мы не Венесуэла, мы знаходзімся ў цэнтры Еўропы і наша эканоміка вельмі адкрытая. Беларусь... Дарэчы, вось некаторыя эксперты менавіта на вопыт Венесуэлы і спасылаюцца, што вайсковае становішча пры моцнай і адданых сілавых структурах раз і фінансавым добрым становішчы эліт, я так думаю, што нават санкцыі на эліты, акурат такі на іх фінансавае становішча, не паўплываюць, як сцвярджае Ярослав Романчук, што яны могуць нават, дзякуючы санкцыям, і зарабіць, дзякуючы ўсякім схематозным шэрым схемам, то чаму не? Чаму не Венесуэла? Ну, мы ўсё ж такі ў вельмі розных знаходзімся умовах. Справа ў тым, што Венесуэла, не гледзячы на санкцыі, мае магчымасць гэтай санкцыі абыходзіць.
І Злучаныя Штаты пакуль зачыняюць на гэта вочы, таму што не маюць нейкага канчатковага рашэння по Венесуэле. Больш за тое, паралельна з ціскам на Мадура ідуць сакрэтныя перамовы з яго рэжымам, і гэта таксама звязана з тым, што ніякай сур'ёзнай моцы і ўплыву на палітычны працэс венесуэльская апазіцыя не мае на гэты час. Нават Хуан Гуайда зараз пасля страты ім пазіцыі спікера парламента ўжо не прызнаецца некаторымі заходнімі краінамі як палітычны лідар Венесуэлы. Усё ж такі Беларусь гэта іншы кейс. Беларусь маленькая краіна, якая вельмі моцна залежыць ад падтрымкі з боку Расіі. Мы бачым, што Расія не плануе утрымліваць гэты рэжым любымі сродкамі і любымі коштамі. Наадварот, ідзе інтэнсіўны працэс камунікацыі з заходнімі краінамі аб тым, каб вырашыць гэтую праблему. Але галоўным вынікам з'яўляецца тое, што Александр Лукашенко страчвае ўладу. І па-другое, Захад гатовы ісці на вельмі сур'ёзныя санкцыйныя абмежаванні, уводзіць так званыя драконаўскія санкцыі супраць Беларусі, і ў тым ліку супраць тых краін, якія будуць дапамагаць Беларусі гэтыя санкцыі абыходзіць, таму што вага палітычная і эканамічная нашай краіны у сусвеце вельмі малая. І ніхто з вялікіх і рэгіянальных дзяржаў не страціць нічога, калі гэты радыкальны сцэнар геапалітычнага ціску будзе рэалізаваны. У адрозненне ад Венесуэлы, дзе Венесуэлу падтрымліваюць і Расія, і Кітай, бо там вельмі сур'ёзная прысутнасць інвестыцыйная гэтых краін. Злучаныя Штаты таксама вядуць такую двайную гульню. З аднаго боку санкцыі, з іншага боку самі гэтую нафту набываюць праз пасярэднікаў. І напрыканцы ўсё ж такі Александру Лукашенко ўжо канчаткова адмовілі ў легітымнасці як кіраўніку дзяржавы, і ніякая новая нармалізацыя з ім немагчыма з пункту гледжання заходніх эліт, бо яны зараз вельмі эмацыйна рэагуюць на гэтую сітуацыю. Многія уклалі свой капітал палітычны падчас нармалізацыі стасункаў з Беларусю, і зараз яны лічаць, што Александр Лукашенко іх кінуў, і ім трэба зараз апраўдвацца. Чаму не атрымалася трансфармаваць Беларусь у нармальную цывільную заходнюю краіну. І таму яны топяць за такія вельмі сур'ёзныя санкцыйныя абмежаванні, і сапраўды яны рыхтуюць з глебу для змены рэжыму ў Беларусі. І іншымі матывамі увядзення і падрыхтоўка такіх драконаўскіх санкцый апраўдаць немагчыма. Што ж, Венесуэлы у Беларусі не атрымаецца, галоўнае, каб не атрымалася Паўночнай Карэі ці паўночна-заходняга краю Расіі. Дзякуй вялікі. Арсеній Сівіцкі, Змейстер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.